слова суверэнітэт. Усё часцей гучыць з вуснаў кіраўніка краіны. Нават на свята нараджэння Хрыстова пасля запальвання каляднай свечкі Александр Лукашенко знайшоў, як намякнуць пра сваё незадавальненне тым варыянтам інтэграцыі, які прапануе Расія. Времена были непростые, но мы воздвигли этот храм. Он не зря ровесник нашей независимой суверенной Беларуси. Пусть он будет всегда символизировать наш суверенитет. И всем, кто плохо смотрит на нас, будет однозначно говорить о том, что под плеткой мы больше никогда ходить не будем. Мы гордый, независимый, толерантный, очень добрый народ, хорошо относящийся ко всем нашим соседям, нашим братьям, близким, россиянам, украинцам. Ну, вось гэткія новыя старыя заявы Лукашэнкі абмяркуем у студыі разам з доктарам паліталогіі Павлам Усавым. Прывітанне. Добрый вечер. Спадару Павел, як вы расцэньваеце гэтыя чарговыя рэверансы ў бок Масквы з боку Лукашэнкі? Гэта ясна, што асноўная задача атрымаць неабходныя рэсурсы, то бок памяншэнне коштаў на газ, на нафту, таксама крэдыты, ну і вырашэнне пытання звязанага з кампенсацыяй адносна нафтавага падатковага манёвра, які быў зроблены расійскімі ўладамі ў 2018 годзе, і гэта фактычна з'яўляецца асноўным ключовым прадметам дыскусіяў паміж Менскам і Масквой. Ну, а агульна рэверансы, як мы ведаем, Лукашенко можа толькі прадаваць пэўныя дэкларацыі адносна таго, што ён лаялен Маскве, што ён гатовы на далейшую супрацу, нават інтэграцыю, але ў межах такіх, якія не будуць абмяжоўваць ягоныя ўласныя інтарэсы, то бок ягоную ўладу. Хаця, конечно, на сённяшні момант размовы вакол інтэграцыі ўжо маюць зусім іншы ўзровень. Ну, вось гэты ўзровень акурат абмяркоўвалі з Пуціным яны, і ён заўсёды кажа, што ён незалежны ўсімі крокамі, як бы пацвярджае, што мы там не прагнемся пад Маскву, мы там не прададзімся за бочку нафты, а насамрэч, як вы лічыце, вось эта незалежнасць Лукашэнкі, вось наколькі яна зараз незалежная такая? Давайте праглядзім, прааналізуем, што адбылося за 25 год кіравання Лукашенка Беларусю. Ці ён сапраўды замагаўся так за суверэнітэт, што на сённяшні момант мы можам дастаткова ясна сказаць, што Беларусь незалежная дзяржава і нішто не пагражае і не абмяжоўвае ягоны суверэнітэт. Пачнем з таго, што менавіта ён быў адным з ініцыятарам, нават можна сказаць, рухавіком стварэння саюзнай дзяржавы. Статут ці ўводзены ў Канстытуцыю былі падпісаны ў 99 годзе, і менавіта сёння, абапіраючыся на гэтыя дамоўленасці, Масква націскае на тое, каб паглыбіць інтэграцыю з Беларусі, увесці сумесныя агульныя фінансавыя і палітычныя інстытуты і гэтак далей. Ідзем далей. Што было зроблена за апошнія 9 год. У 2010 годзе былі падпісаны ўсе неабходныя дакументы, якія ўтварылі так званы Еўразійскі эканамічны саюз, агульную мытную прастору, агульную эканамічную прастору. Урэшце, у 2015 годзе, это ўжо пасля анексіі Крыма, таксама вайны ва ўкраіне, афіцыяльна было заяўлена пра стварэнне Еўразійскага эканамічнага звязу, у якім Беларусь з'яўляецца адным з суб'ектаў ключовых гульцоў. Далей, што мы маем? Мы маем вайсковую стратэгічную супрацу. Вучэнні перыядычна, амаль кожныя 4 гады адбываюцца сумесныя вучэнні пад кодавай назвай «Захад». Апошнія былі ў мінулым годзе. Гэта таксама справакавала шмат спекуляцый і ацэнак адносна пагрозаў. У гэтым годзе ў нас будуць знову сумесныя вучэнні, якія будуць называцца «Шчыт саюзу». То бок, калі Лукашенко праводзіць нейкую незалежную палітыку і паказвае Маскве, што мы незалежныя і дастаткова самастойна можам абараніць свае інтарэсы, то навошта гэтыя вайсковыя вучэнні, якія паказваюць абсалютную залежнасць ад Масквы. Наступны момант, калі знову які тычыцца пытанняў бяспекі, гэта мадэрнізацыя войска.
якое адбываецца, напрыклад, таксама коштам расейцаў. Пэўныя льготы, пэўная магчымасць мадэрнізаваць цяжкую тэхніку, усе гэтыя сістэмы С-300, таксама сістэмы супрацьпаветранай абароны, яны у Беларусі ствараюцца і ўводзяцца коштам расійскіх фінансаў, таксама і апошні абсалютна ключовы элемент — гэта будаванне атамнай электрастанцыі, якая адбываецца коштам знову расійскіх грошаў, расійскага бюджэта і фактычна будзе кантралявацца расейцамі. То бок, дзе гэтая незалежнасць, дзе гэта ўзмацненне суверэнітэту? Я яго прынамсі не бачу. Ну, тым не менш, вось у такіх крызісных сітуацыях Лукашенко заўсёды там апеляваўся да захаду, маўляў, вось раз пасварыліся там з Крамлём, пачынаем там сябраваць з захадам. Гэтым разам Лукашенко, дарэчы, вот не робіць гэтага, і ваш калега, палітолог Валер Карабалевич, кажа пра 4 прычыны, чаму вось такая сітуацыя адбываецца. Чамусьці вось, напрыклад, захад вельмі вяла рэагуе на гэта. Ну вось Лукашенко ж падпісаў гэтую саюзную дамову калісьці, ну хай выконвае. А на ваш погляд, чаму вось зараз на захадзе абсалютна не разглядаюць гэтае пытанне? Справа ў тым, што адносіны з захадам маюць вельмі абмежаваную прастору. І гэта звязана перш за ўсё з дзеяннем беларускіх уладаў і з дзеяннем тых інтэграцыйных дамоўленасцяў, пратаколаў, якія былі падпісаны. Гэта саюзная дзяржава і еўразійскі звяз. Ну немагчыма сядзець, калі мы кажам пра сур'ёзную геапалітычную гульню, на 2 крэслах адначасова. У захада ёсць пэўныя прапановы ў межах таго ж самага пакету ўсходняга партнерства. Гэта дамоўленасць аб асацыяцыі, якую падпісала Украіна, Грузія, Малдова, якая адчыніла дзверы гэтым рэспублікам на захад у сэнсе гандлю, а таксама дамоўленасці па візах, увядзення безвізавага рэжыму. Калі ласка, калі Лукашенко зацікаўлены ў паглыбленні адносінаў захада, вось ёсць так званая дарожная мапа, па якой можна крочыць. Далей, калі мы кажам пра інтэграцыйныя працэсы з еўрапейскім звязам ці нават стратэгічнае пытанне, звязанае з супрацай НАТО, ну таксама немагчыма супрацоўнічаць з НАТО, калі Беларусь уваходзіць у так званую АДКБ, арганізацыю калектыўнай бяспекі, дзе асноўным суб'ектам з'яўляецца Расія, краіна фактычна агрэсару ў дачыненні Грузіі, ў дачыненні да Украіны. І як, знаходзячыся ў саюзе вайсковым стратэгічным з агрэсарам, можна будаваць адносіны з захадам, які знаходзіцца на сённяшні дзень ва ўмовах канфрантацыі. То бок, калі б нават захад папрасіў бы... Захад не можа папрасіць, бо ну як, мы маем аўтарытарны рэжым, які нічога не робіць дзеля таго, каб у пэўным сэнсе дэмакратызаваць палітычную прастору, каб адчыніцца на захад. Усе гэта абмежаваныя крокі, звязаныя з безвізавым рэжымам, ці там 30-дзённым, ці 5-дзённым, Менск, калі мы кажам, ці Берасцейская гарадзянская вобласць, яна нічога не дае Беларусі як такой дзеля таго, каб увайсці у ці культурную, ці эканамічную, ці палітычную прастору з захадам. Ну, бо асноўнай перашкодай з'яўляецца якраз такі ўнутраная і знешняя палітыка Лукашенка. І нават проста фармальнае пытанне, якое з'яўляецца паказчыкам і на якое я заўсёды звяртаю ўвагу. У лістападзе была сустрэча ўсіх кіраўнікоў, амаль усіх кіраўнікоў свету з нагоды заканчэння стагоддзя Першай сусветнай вайны. І Лукашенко атрымаў афіцыйнае запрашэнне з боку прэзідэнта Францыі прыехаць. Але не прыехаў. Нехта там тлумачыў, што ён не хацеў удзельнічаць у масоўкі, а для мяне гэта абсалютна паказчык таго, што ён настолькі баіцца Масквы, баіцца раздражняць нават такімі фармальнымі крокамі, што нават у яго ў галаве няма накіраванасці на тое, каб вывесці Беларусь на абсалютна іншы ўзровень. Але пры гэтым сам Владзімір Пуцін прысутнічаў і быў там, сустракаўся з Дональдам Трампам. Можа быць, Лукашенко сам проста адчуваў, што яго там не чакаюць у Парыжы. А пытанне не ў тым, чакаюць, не чакаюць. Калі ты прэзідэнт незалежнай краіны, ты павінен пазіцыянаваць. Гэта імідж, гэта паказвае, бо як толькі ён адмовіўся ад удзелу ў гэтай урачыстасці, стала ясна, што ён у пэўным сэнсе абмежаваны як
кіраўнік нібы незалежнай краіны. Калі ты не абмежаваны нічым, а у пазамінулым годзе, калі яго запрасілі на саміт усходняга партнерства, ён паехаў у Буда Кашылёва, гэта таксама сведчанне пра тое, што ёсць пэўная рыса, такая жирная, тлустая, нарисаваная Москвой, за якую Лукашенко просто не можа перайсці, бо адразу пойдуць рэальныя санкцыі ў дачыненні да ягонай сістэмы, да ягонага рэжыму, а асабліва улічваючы той факт, што 2019 год гэта год перадвыбарчай кампаніі ў Беларусі, менавіта ад таго, наколькі Крэмль будзе падтрымліваць эканамічна і палітычна Лукашенка, будзе залежаць вынікі агульна прэзідэнцкай, нават парламенцкай кампаніі, калі яны адбудуцца ў Беларусі. Таму я думаю, што калі ты незалежны кіраўнік дзяржавы, калі ты насамрэч бачыш у адносінах з Расіяй, і што адносіны з Расіяй набываюць фармат, які пагражае беларускаму суверэнітэту, то трэба нейкім чынам абмяжоўваць дзеянне гэтых дамоўленасцяў, у тым ліку саюзнай дзяржавы, у тым ліку АДКБ, у тым ліку еўразійскага звязу. А што адбываецца? А насамрэч нічога. Лукашенко, як некаторыя аналітыкі сцвярджаюць, ён чакае. Ён чакае, То бок у Москве ні пра што не дамовіліся, ён вярнуўся ў Менск так. І цяпер чакае. Ён чакае, што пазіцыя Москвы злагодзіцца, што не будзе такога шырокага ціску, што нейкія, можа, знову вонкавыя праблемы звязаны. А я пахацеў бы ціску таксама звярнуць увагу. Ось гэтыя ўсе заявы учорашнія Лукашэнкі акурат прагучалі ў унісон паралельна з тымі заявамі, якія рабіў амбасадар Расіі ў нашай краіне Михаил Бабіч. Так? Вось пра аўтакефальную украінскую царкву акурат размаўлялі. Лукашенко, як заўважым, пакуль маўчыць у гэтым пытанні, абсалютна ніякім чынам не каментуе. Ён кажа, што трэба жыць у міры, у лагодзе, у спакою. А вось на ваш погляд, гэтыя заявы як бы не двусэнсоўныя, таму што і Павел кажа пра тое, мітрапаліт Павел пра тое, што для Украіны аўтакефальная царква гэта проста трагедыя, а калі ўж для Беларусі, то это смерць. Ну, на жаль, калі ў пытаннях царквы Беларусь значна больш залежыць ад Москвы, чым тая ж Украіна, дзе была даволі пёстрая карціна, калі мы кажам пра царквы, і даволі моцную пазіцыю займала грэка-каталіцкая ці уніяцкая царква, каталіцкая таксама. У Беларусі, хаця ёсць на пазіцыі даволі моцнай каталіцкай царквы, мы адзначаем два раства, але у пытанні ўплыву на прыярытэты, на светапогляду каталіцкая царква не мае такіх механізмаў, як, напрыклад, мае тая ж самая грэка-каталіцкая царква. Што тычыцца аўтакефаліі, ну, на жаль, нягледзячы на тое, што сам Лукашенко не рабіў ніякіх заяў, але калі мы прыгадаем, менавіта ў Менску адбыўся сінод, паседжанне праваслаўнага патрыархату, маскоўскага патрыархату рускай праваслаўнай царквы, дзе было зроблена заява, якая і прывяла і фактычна стала сцвярджэннем сусветнага расколу праваслаўнай царкве, калі патрыарх Кірыл заявіў пра тое, што асуджае рашэнне канстантынопольскага патрыарху, што не будзе супольнага кармлення, то бок Менск стаўся менавіта той пляцоўкі, дзе адбылася даволі ключовая для хрысціянскай праваслаўнай цывілізацыі падзея. І гэта ўжо, то бок нават беларускія ўлады не былі пастаўлены, не былі праінфармаваны, якія будуць прымацца на яе незалежнай тэрыторыі, якія будуць прымацца рашэнні, якія будуць рабіцца заявы. Ну што ж, мы таксама будзем сачыць за гэтай сітуацыяй.